Беларусь сегодня отмечает знаковый юбилей – 135 лет со дня рождения Ивана Луцевича. Каждый белорус его знает как Янку Купалу, первый народный поэт нашей страны. Сегодня произведения автора переведены на десятки языков, а лирики и философии Елена Бормотова. Оригинал той самой Паўлінкі, рукапіс, якому больш за 100 гадоў. Почерк Купалы, рэплікі герояў сам аўтар разбіваў на ролі. Тут жа аўтарскія праўкі. У музеі першага народнага паэта Беларусі сёння захоўваецца каля 600 яго рукапісаў, уключаючы самую апошнюю незавершаную баладу. Ён пісаў на тым, што трапляла яму пад руку. У яго заўжды быў у кішэні аловачак, а папера не заўжды была з сабой. І вось калі яму на розум прыйшлі чарговыя радкі гэтай балады, ён напісаў яе на адвароце пачкі ад цыгарэт Ява. Свой архіў яшчэ на пачатку 20-х гадоў Купала здае ў нацыянальную бібліятэку. У гады вайны падчас эвакуацыі фонды згарэлі. Шмат спадчыны страчана. Частка рукапісаў народнага паэта захоўваецца за межамі Беларусі. Паэма «Курган» у Лондоне. Наўрад ці нам удастся вярнуць рукапісы Янкі Купалы. Ну і фактычна мы ставім перад сабой задачу мягкай рэстытуцыі, мы вяртаем электронныя копіі. Паэт нарадзіўся ў купальскую ноч, таму і псеўданім выбраў адпаведны. Хрысцілі будучага песняра ў касцёле ў Радашковічах. Прычым хроснай маці была уладальніца мясцовасці Алімпія Замжыцкая. Заможная жанчына не магла хрысціць простага сялянскага хлопчыка. Сям'я Замжыцкіх ставілася да Луцевічаў як да роўні. Радавод Луцевічаў нам вядомы дзякуючы працы дзеда Янкі Купалы Ануфрыя. Менавіта ён займаўся аднаўленнем радаводу і ствараў гісторыю сям'і Луцевічаў адразу некалькіх пакаленняў. Рабіў ён гэта найперш для таго, каб захаваць за сваёй сям'ёй права жыць на сваёй зямлі і каб Луцевічаў не пазбавілі шляхецкага статусу. Статусу і гэтага ўсё ж такі пазбавілі. І калі дзед і бацька Янкі Купалы нарадзіліся ў сваім доме на сваёй зямлі, якую ім выдзелілі яшчэ радзівілы, то сам, будучы першы народны паэт Беларусі, нарадзіўся ўжо ў арандаваным фальварку Вязанка. У 25-м Купала атрымаў званне першага народнага паэта Беларусі. Аднак яшчэ задоўга да звання паэта неафіцыйна называлі народным. Нават перыёдыка таго часу пісала аб стане Купалы, калі той трапіў у шпіталь з перытанітам. Заўсёды сачыў за тым, як выглядае, сачыў за модай. Ён ніколі не апранаўся вось так неяк выпадкова, стыхійна. Заўсёды, калі гэта быў, напрыклад, урачыстасць нейкая, ён падкрэсліваў сваю нацыянальную прыналежнасць і мог пад класічны касцюм апрануць, напрыклад, кашулю вышыванку. Абутак Купала, як сапраўдны дэндзі, заказваў у шаўцоў, магазинамі не карыстаўся. Адбіліся шляхецкія гены, ды і жонка паэта, нашчадак французскага роду Маде. Алена Бормотова, Дзяніс Гацілай, Александр Шестакович, агентства Тэленавін.